Белорусские бойцы взяли удел у начным рейде у тыл российского войска у Новой Кахоўцы. Сярод наших добраахвотнікаў, на жаль, ёсць страты. Уначы на 24 студзеня група спецыяльнага прызначэння галоўнага ўправлення выведкі ўкраіны, у складзе якой былі байцы нядаўна створанага беларускага добраахвотніцкага корпусу, пераправілася цераз Дняпро і высадзілася на супрацьлеглы бераг. Там вайскоўцы гранатамётнымі стрэламі знішчылі дом, у якім размяшаўся камандны пункт расійскага войска. Паведамляецца, што расейцы ў адказ прыцягнулі баявыя рэзервы, падраздзяленні сілаў спецыяльных аперацыяў, авіяцыю і бранятэхніку. Сцвярджаецца, што акупацыйныя войскі зазналі значныя страты асабовага складу і тэхнікі. Як паведаміў беларускі добраахвотніцкі корпус, падчас аперацыі беларускія добраахвотнікі таксама зазналі страты, але якія не ўдакладняецца. Адзін з камандзіраў корпусу з пазыўным Гена, які кіраваў баявою групаю, атрымаў цяжкое раненне і цяпер ляжыць у шпіталі.